Як правільна Беларусь па-ангельску? White Russia, Беларусsia, Belarus. Пра гэта спрачаліся ўсё 20е стагоддзе. У СССР традыцыйна пісалі Беларусsia ці Беларусsia. Нас у школе, дарэчы, таксама так вучылі. А вось беларусы дыяспары са штатаў, Брытаніі пісалі і так і сяк. Гляньце фота 60-х, 70-х, улёткі, значкі, плакаты. І атрымалася дзіўна. Беларусь, сузаснавальніца ААН, але няма адзіна правільнага варыянту назвы краіны па-ангельску. Пры гэтым сучасны назоў Беларус, магчыма, упершыню з'явіўся ў газеце беларусаў Чыкага ў 1931 годзе. Чаму? Бо гэта было палітычна важна. Беларусsia мела канатацыю з Расіяй, а White Russia гучыць як адсылка да белагвардзейцаў, бо ёсць яшчэ і Red Russia. Таму карэктны варыянт адзін – Беларус. Так, як мы і пішам зараз. Такая гісторыя.